Припинок Брест-Усходні. Наступний припинок Скрипникова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Скрипникова. Автобус рухается по маршруту номер 3. Припинок Скрипникова. Наступний припинок Пионерская. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Пионерская. Паважаныя пасажыры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок Пионерская. Наступны припинок стадыён Лакаматыў. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок стадыён Лакаматыў. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок стадыён Лакаматыў. Наступны припинок Чыгуначны каледж. осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок Чыгуначны каледж. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разовые праязныя билеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак Чыгуначны каледж. Наступны прыпынак універсітэт. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок университет. Автобус рухается по маршруту номер 3. Припинок университет. Наступный припинок центральный рынок. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок центральный рынок. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак цэнтральны рынак. Наступны прыпынак Міцкевіча. Осторожно, двери зачиняются. Наступны прыпынак Міцкевіча. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак Міцкевіча. Наступны прыпынак прыгарадны вакзал. Осторожно, двери зачиняются. Наступны прыпынак прыгарадны вакзал. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак прыгарадны вакзал. Канцавы прыпынак.